Добрый день, спадар Алесь. Віншую вас, па-першае, з узнагародай і хацеў бы зараз спытацца. Вот мы знаходзімся ў Гданьску на форуме Касцюшкі, дзе асноўная тэма – гэта культура. Скажыце, кай ласка, ўсё ж такі, на ваш погляд, у нашым змаганні і за свабоду, і за сваю краіну, і за правы чалавека, за палітвязняў, культура, якое мае значэнне, што яна можа зрабіць? Вот крытыкі скажуць: ой, ну што ваша культура, што яна зробіць нам тут, эмігрантам, ці там як дапаможа беларусам у Беларусі, якое значэнне яна сёння мае? Не, яна добра, што ёсць, але як яна дапаможа ў барацьбе? Ну, насамрэч, беларуская культура заўсёды вызначала сутнасці беларускага народу. Давайте згадаем пачатак 20-го стагоддзя, калі беларускія пісьменнікі, творцы, культурныя дзеячы, яны адначасова бралі ўдзел і ў актыўным стварэнні ввогуле вобраза беларускай нацыі. Яны напаўнялі гэты вобраз беларускай нацыі сэнсам, зместам. Яны паказвалі ўсяму свету, што беларускі народ існуе, што беларуская культура – гэта такая ж роўная еўрапейская культура, як все іншыя культуры еўрапейскіх народаў. І гэта было надзвычай важна тады, і гэта застаецца вельмі актуальным зараз, бо мы ведаем, якія працэсы русіфікацыі, выцеснення беларускіх культурных дзеячоў ідуць ужо гадамі ў Беларусі, і беларускія спевакі, згадаем Олегу Хоменка, і беларускія пісьменнікі сидзяць зараз у турме вось за свабоду выказванняў, за свае свабодныя думкі. І таму, безумоўна, беларуская культура знаходзіцца на першым шэрагу барацьбы зараз за беларускі народ, за душу беларускага народа супраць расійскага імперыялізма. Бо пустое месца не бывае, святое месца пустым не бывае. Калі сыходзіць беларуская культура, адразу ж займае вось гэта расійская поп-культура, псеўдакультура, і адпаведна адбываецца проста змена асяроддзя, змена саміх беларусаў. Беларусы асімілююцца, яны пераўтвараюцца ў нейкі такі незразумелы прыдатак расійскага народа. Нам гэта не патрэбна. Мы самастойныя, самадастатковы еўрапейскі народ са сваёй культурай, і нам трэба развіваць сваю культуру дзеля таго, каб мы засталіся навякі. Спадар Алесь, зараз вы, выступаючы на панелі, сказалі, што зараз беларуская культура можа развівацца толькі в эміграцыі. Зараз прыйдуць людзі і скажуць, што там, у Беларусі, таксама хай дзесьці там пад плінтусам, дзесьці у падполлі, але беларуская культура жыве і развіваецца. Пакрыўдзіцца на вас? Ну, насамрэч, я так і сказаў, што культура ў Беларусі зараз існуе, можа існаваць фактычна толькі ў падполлі. Ну і зноў жа, это спрашчэнне сітуацыі, таму што культура значна шырэйшая, ёсць формы яе існавання ў Беларусі, якія зараз існуюць, якія дазваляюцца, і нават сидзеўшы ў горадскай калоніі, я чуў там і беларускія песні нейкія новыя, якія спяваюць спевакі, і гурты беларускамоўныя, якія таксама пускаюцца па магілёўскаму радыё. Вось гэта ёсць, гэта невынішчальна фактычна. Але ўмовы, у якіх яна зараз там знаходзіцца, нагадваюць мне такой пракруставы ложак. Вось, это значыць вельмі строга аформленыя ўмовы, не дай бог ніякіх палітычных момантаў, не дай бог выказванню сваёй грамадзянскай пазіцыі з боку саміх культурных творцаў. Гэта все строга кантралюецца, яна развіваецца вельмі абмежаваных умовах. І гэта, канешне, сціскае беларускую культуру ў самой Беларусі, і яна дэфармуе яе. Таму што натуральнае асяроддзе для развіцця любой культуры – гэта вольнае асяроддзе. Это вольнае незалежнае асяроддзе. Тое, што зараз, на жаль, на Беларусі мы не маем, але тое, што ёсць побач у Літве і ў Польшчы. І вось гэты феномен развіцця беларускай культуры, вольнай беларускай культуры, як пэўнага эталона развіцця культуры ў дэмакратычным грамадстве, ён зараз адбываецца менавіта ў Польшчы і ў Літве.
І спадараюсь да наших важных тэмаў ўсё ж такі працэсаў, ну як далей нам дзейнічаць стратэгіі. Гэтыя пытанні апошнім часам шмат ужо ўздымаліся, але апошнія падзеі, я маю на ўвазе званок Макрона Лукашэнку, падчас якога ён сярод іншага ў канцы сказаў, што давай-ка ты, Лукашенко, з Еўропай налажвай адносіны. Гэтую дыскусію ізноўку адрадзілі і пачаліся словы. Ну вот бачыце, нават Макрон позвоніў, заклікае да дыскусіі, да размовы, да перамоваў. Гэта значыцца, нам трэба не стаяць на прынцыповых пазіцыях непрымірымых, а шукаць згоды, шукаць якім чынам дамовіцца з Лукашэнкам, як праз гэтыя дамоўленасці выцягнуць людзей з-за кратаў, бо ў нас жа самае галоўнае выцягнуць людзей з-за кратаў, бо яны там гінуць. Вот такія аргументы. Ваша пазіцыя ў гэтым пытанні паміж, як это мы назвалі у размове з Евгеном Красуліным, паміж непрымірымымі і рэалістамі? Тут галоўнае, мне падаецца, не трэба імкнуцца вырашыць вось гэты клубок праблемаў, якія зараз існуе ў Беларусі за 5 хвілін, ці там за 1 дзень, ці за 1 месяц. Яно так не робіцца, оно не вырашаецца, не вырашыцца, таму што гэтыя праблемы накопліваліся на працягу 30 гадоў. Вось. І вырашаць гэтыя праблемы тым не менш трэба. І дзеля таго і быў створана свой час каардынацыйная рада, калі памятаеце, у 2020 годзе для перамоваў з рэжымам пра змену сітуацыі ў Беларусі. Вось гэта самае галоўнае. Ніхто ж не выступае супраць круглага стала, супраць перамоваў з рэжымам. Ніхто не выступае. Это адразу было заяўлена падчас яшчэ 6 гадоў таму. Вось, але сам рэжым не гатовы да гэтых перамоваў. Вось у чым праблема. Праблема ў гэтым. Вось, і вельмі важна, каб такія перамовы, калі яны там і будуць адбывацца, каб яны ішлі з удзелам беларускай дэмакратычнай грамадскасці, каб там былі прадстаўнікі беларускай грамадскасці, каб нашыя праблемы, нашыя там пытанні не вырашаліся над нашымі галовамі. Праблема ў гэтым. А тое, што зараз, вось тое, што гэтыя перамовы, я лічу, што яны сітуатыўныя, яны насамрэч тактычныя, яны не стратэгічныя, таму ставіцца да іх сур'ёзна не прыходзіцца. Сапраўды, пытанне вызвалення палітычных вязняў надзвычай важна, таму што это жыцці людзей, это лёсы людзей. Но, безумоўна, мы трымаем у галаве то, што гэта можа быць толькі першы этап, павінна спыніцца рэпрэсіі ў Беларусі, і павінны пачацца нармальны шматбаковы дыялог пра змену сітуацыі в Беларусі. Вот чаго мы добіваемся. І фактычна і санкцыі гэта ёсць толькі інструмент дзеля таго, каб прымусіць беларускія ўласці пайсці на нармальны дыялог. Пазіцыя ёсць такая, што вот жа ж, глядзіце, Трамп пайшоў размаўляць з Лукашэнкам і, дзякуючы гэтаму, выйшлі на волю, у тым ліку і вы. Той же самы кабінет, Ціхановская, яны кажуць, што Еўропа хай выконвае ролю злога паліцэйскага і праз ціск дамагаецца нейкіх зменаў. І вот вінавацяць кабінет, Ціхановскую, офіс у тым, што яны как бы такой пазіцыяй прымушаюць Еўропу стаяць непахісна, а не далучыцца да працэсу перамоваў трампаўскага. А калі б далучыліся, то больш бы людзей, можа быць, выйшла на свабоду. Ну, яшчэ раз паўтараю, што я гляджу на гэты перамоўны працэс паміж амерыканцамі і беларускім рэжымам як на тактычны працэс. Ніхто як бы стратэгічна не збіраецца мяняць сваю пазіцыю. Вось. І беларускія ўлады пакуль што не гатовыя для нармальнага дыялогу, да нармальных перамоваў. Паглядзім, што будзе далей, но пакуль што спешацца, я мяркую, не варта. То бок вы не давяраеце рэжыму і не хочаце адразу ісці і казаць: давай, Лукашенко, дамаўляцца і вырашаць, як вызваляць людзей, не ставячы умовы, як будуць спыняцца санкцыі. Я за перамовы, але за перамовы шчырыя, з перспектывай да нейкіх сур'ёзных вынікаў гэтых перамоваў. Бо калі адных садзяць, а другіх выпускаюць, і гэты працэс ідзе без конца,
Зараз мы зноў прызнаем дзесяткі палізняволеных у Беларусі. Гэта лічба зноў пачала павялічвацца, вось, калі вы бачыце за тэндэнцыямі. Вось, там нічога ў Беларусі не змянілася. Нам трэба, каб спыніліся рэпрэсіі ў Беларусі. Это адно з фундаментальнейшых патрабаванняў, і оно залежыць на сённяшні дзень ад беларускіх уладаў. А чаму, як вы лічыце, вось, вядучы перамовы з Трампам, ён, ну, хаця бы не сцішвае гэтыя рэпрэсіі? Чаму яны ідуць, калі, можа быць, нават горшае становяцца і шырэйшае, чым былі раней? Ну, таму што, верагодна, таму што гэтае пытанне не ўваходзіць у кола тых перамоваў, якія адбываюцца зараз. А яны надзвычай важныя, вы правільна кажаце, яны павінны ўваходзіць у кола тых пытанняў, якія мусяць абмяркоўвацца. А калі гэта пытанне ўздымецца, вось кажуць не іншыя, якія гарантыі можа даць Лукашенко і як можна яму верыць? Калі ён там паабяцае, добра, мы больш не будзем рэпрэсаваць, а насамрэч рэпрэсіі проста будуць не публічныя, ці, скажем, мы не будзем пра іх ведаць. Можа такое быць? Мы будзем ведаць пра рэпрэсіі, пры сённяшняй інфармацыйнасці беларускага грамадства, пра існаванне вось і соцсетак, это немагчыма схаваць вось нікому, і мы пра гэта будзем ведаць, і тут, канешне, менш трэба давяраць словам, а больш справам. Санкцыі не трэба адмяняць? Пакуль што рана. Дзякуй вялікі. Дзякуй.